Лукашенко змяніў Лукашэнку. Замест старэйшага прэзідэнтам Нацыянальнага алімпійскага камітэту стаў малодшы. Шыла на мыла ці Віктар замест Аляксандра, і ўсё застаецца ў сям'і. Псеўда саступка ўзурпатара хутчэй выглядае як гульня на носе міжнароднага алімпійскага камітэту. Не варта забываць, чальцом выканкаму НАКу сцяж застаецца Дзмітрый Баска, у якога падазраюць у датычнасці да забойства Рамана Бандарэнкі. І гэта толькі адзін з прыкладаў, чаму ўжо 202 дні беларусы кажуць, што маюць досыць гэтай хлуслівай улады. Вітаю гаспадарства, Сергей Падсасонны. Застаньцеся з намі. Весна близко, Гродно, выходи! Живи Беларусь! Согласно белорусской конституции, единственным источником власти в Беларуси является народ. Позвали понятых и осмотрели все комнаты, забрали системный блок компьютер, на котором я работал, и забрали мобильный телефон. Мы белорусский пресс-клуб. На жаль, не увесь. Уже 2 месяца в СИЗО на Володарке сидят наши коллеги. А пачынаем спадарства са Смаргоні. Там 18 лютага адбыўся суд, у якім суддзя вырашыла, што двое жыхароў, Руслан Валюк і Ірына Маркава, вінаватыя нібыта ў распаўсюджванні ўлётак і тым самым паклёпе на міліцыянтаў. І таксама гэтыя жыхары атрымалі па 2 гады. 2 гады хіміі для спадара Руслана і 2 гады хатняй хіміі для спадарыні Ірыны. Суд гэты скончыўся, але нехта з прысутных у зале крыкнуў гучна ў калідоры «Жыве Беларусь!». І тады суддзя Людміла Пятрова, старшыня гэтага смаргонскага суду, якая вяла працэс, забараніла людзям пакідаць суд. Ну і пачаліся адразу затрыманні, а цяпер атрымліваецца, што бяруць усіх без разбору, і вінаватыя амаль што ўсе тыя, хто прысутнічаў у гэтай зале. Прысутнічаў таксама і мясцовы прадпрымальнік, былы рэдактар «Новай газеты Смаргоні», спадар Рамуальд Улан, які ўжо цяпер з намі на сувязі. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадару Рамуальд, як так атрымалася, што быў гэты момант «Жыве Беларусь», чаму гэты крык, гэты лозунг раптам такі небяспечны і заведзеная па ім крымінальная справа, хіба так? Так. Суд быў, мы похлопали у далоні, і, на жаль, я быстро спяшаўся на працу, у меня обед заканчивался, и я узнал об этом инциденте только после того, прибыл на работу, когда прибыл на работу. И там, оказывается, там из слов гимна нашей страны «Живей, квитней Беларусь», вот, которые якобы произнесли в холле суда, целое дело развернули, оказывается. Вот людзі крычалі «Жыве Беларусь», гэта цяпер інкрымінуецца як хуліганства. Вы ў тым ліку праходзіце, не ведаю, сведкам ці падазраваным па гэтай справе, як і ўсе прысутныя ў гэтай залі, што самае цікавае. А што тады крычаць? «Памры, Беларусь», каб не было працэсаў, я не разумею. Ну, вот и меня так само здзіўляюць. Вот, ну, у нас завершился процесс, там люди стояли. Там, говорят, хвилина-две была. И из-за этого, что много людей вот после суда, ну, пошумели у коридоры этого холла, этого суда. Ну, что тут такого? Это звычайно, может быть, только административная справа, но ніяк не уголовная, як нам преподносяць. Но справа ў тым, што судовае пасяджэнне вяла старшыня суда Смаргонского. И это, ведаеце, для смаргонских милиционеров, я так думаю, что это, ну, важная особа. И они так рьяно так вот начали
ну, выконваць, искать, кто там был на суде, кто это мог хлопать. И справа ў тым, што само наше паседжанне суда у соседней зале милицианты вели видеофиксацию, тому яны всех ведают, там порядка 20-25 человек, которые были наши люди, которые просто похлопали после вырока этого суда, подтримавши вот, Руслана Валюка и Инну Макарову вот таким способом, вот, да. Я быстро побег на работу, и никто меня на охране, на посте, милициянт, ничего не задерживал. Я прошел это вот, а потом, оказывается, так вот здарылася гэты инцидент. Вот. Ну, при гэтым старшыня Смаргонскага суда Людмила Петрова асабіста, як кажуць, стаяла на гэтых брамках, не выпускаючы людзей з будынку суда. Таксама некаторыя адчынілі вокны, нават спрабавалі выскокваць у гэтыя вокны таксама з гэтага суда. А вы сышлі раней, не прысутнічалі пры гэтым воклічы «Жыве Беларусь», але таксама праходзіце сведкай і, наколькі мне вядома, правялі ноч у изолятары, ці гэта так? Так, у первый день после суда меня вызвали сотрудники уголовного розыска, допытали. Я все так само вот рассказал. Они еще удивились, что вас не с изолятора вывезли, а просто с дома. Я говорю, конечно, с дома, мне никто не задерживал. Все. Удивились, все записали. А лишь телефон, правда, забрали. Уже другой телефон мой забрали по первому суду, конфискованы покулі. Это изъяли так само. И праз день, это было у четверг, 18 лютого, праз день у пятницу у 7 годин завитали опять милицианты, правда, сказали с речами, коли ласка, пройдемте, вот, и пришлось 3 суток посидеть за вот этой якобы инцидент, бывший в суде. Но я еще раз скажу, я там быстро ушел, судью Петровой не видел, милицианты меня не задерживали, я не знаю, вот. Но я воспринимаю это как тиск, все-таки тиск. Я достаточно интенсивно веду себе у группе с шматликой слухи с Маргони ВКонтакте, ну, обмярковываю жыццё с Маргони, и, на жаль, вот сейчас гэтыя справы выходят на поверхню, это важные справы, я, безумовно, об этом пишу, вот, и им не нравится, им вельми не нравится милиционерам, что мы звычайных громадян знакомим с этими справами, с этими процессами, которые, может, для них и не бачны, вот, а мы знакомим с этим, что проходит. А таксама, напэўна, прыглядаецеся да не надта паспяховай палітыкі, якую і ў эканоміцы, і ў гаспадарцы вядзе дзяржава. Хіба пра гэта таксама пішаце нямала? Не, мы больше по сморгонские темы, там сморгонские вот, ну и такие общие комментарии такие так само даю, да. Спадару Рэмуальдзе, а вось хто яшчэ на дадзены момант застаецца за кратамі з тых людзей, хто прысутнічаў у судзе, і можа вам вядома гэтая інфармацыя, ці не ведаеце, не валодаеце фактамі? Тады 5 человек у пятницу 19 лютого затрымали 5 человек, яны уже все у понеделок, один человек у аўторак, ему 5 дней с четверга его затрымали трай, выпустили. Еще двух наших таких активных жанчын, вот Наталья, не помню фамилии, и Нина еще такая вот, тоже наша вот, яны где-то вот одна сегодня, другая завтра повинна выйти. Их тоже на 3 суток. Вот. Ты, кто был, еще раз скажу, на процессе велась видеоздымки, милиция вела, камера стояла, и они все видели, кто был на этом нашем суде, кто хлопал у долони, как подтримать наших обвинуваченных людей, которые якобы расклеивали листовки. Вот. И они по черзе их выкликают, вот. Я уже 3 раза был в милиции, вот, ну, меня надто сильно по сути. Я вот так зауважаю, что надто вельми тиск, вот именно на меня. Мне здається, вот
Гэта хіба робіцца ў Беларусі, калі пасуць, як вы кажаце, альбо пераследуюць, робіцца адзнакай, што робіце вельмі правільную слушную справу. Дзякую вам за гэтую размову. Прадпрымальнік са Смаргоні, былы рэдактар «Новай газеты» Смаргоні, Ромуальд Улан быў з намі. Спадарства на сувязі. Будзем, канешне ж, прыглядацца да гэтай справы. Таксама абсалютны абсурд, і будзем спадзявацца, што суддзя, старшыня Смаргонскага суда Людміла Пятрова, гэтае прозвішча таксама застанецца ў адпаведных спісах, сама некалі будзе адказваць, чаму вокліч «Жыве Беларусь» раптам зрабіўся хуліганствам. А як вы ставіцеся да лозунгу «Жыве Беларусь» і чаму адказваюць жыхары Пенску? «Живе Беларусь», то, что жизнь в Беларуси продолжается. Поэтому, почему я так отношусь? Потому что Беларусь, здесь очень много молодежи, очень много студентов. И это жизнь, наше будущее. Поэтому мы белорусы, мы живем, мы продолжаем жизнь. Поэтому для меня это так, «Живе Беларусь». Прекрасно отношусь к этому лозунгу, ничего плохого не вижу в содержании данных фраз. Если мы жители Республики Беларусь, почему мы не должны ей желать здравия? Это наша страна, мы в ней живем. Мы ей должны гордиться, и мы ее любим очень. Мне нравится лозунг просто так, по душе. Это моя такая, желание. Нормальный лозунг, ничего плохого в нем нету. Просто кто разные мнения вкладывает в это, так это уже проблема каждого человека. Кто что имеет в виду под этим. Придираться к словам – это все глупости. Я отношусь к этому достаточно хорошо, потому что страна требует перемен, а без перемен не будет и жизни. Я к лозунгам вообще никаким не отношусь никак. Ни к тем, ни к тем. Я отношусь положительно. А почему? За стабильность. Была работа, чтобы детям, внукам помогать. Было спокойно все. Я отношусь достаточно положительно, потому что я считаю, это слова нашего народа, они уже с древних времен с нами. Я очень хорошо отношусь к этому лозунгу и это все поддерживаю. А что, она должна умереть, что ли? Думаете. В этом заложен глубокий смысл, чтобы она жила, процветала и развивалась в правильном направлении. Я и моя семья вне политики, поэтому я воздержусь от комментариев на данный момент, на данный вопрос. Я вообще за. И вообще скажу так, что давайте берем Лукашенко. Я не буду отвечать на этот вопрос. Пусть же «Живе Беларусь». Так. Пусть Беларусь живет, я за Беларусь. Я ничего против. Я вникаю в эти политические, даже не вникаю. Меня устраивает Лукашенко и власть. Мне главное, чтобы был мир. И все. А «Живе Беларусь», я за то, чтобы жила Беларусь. Там те лозунги какие-то, меня это не вникаю. Я боюсь, если честно, что-то говорить. А цяпер, спадарства, перанясемся ў Віцебска. Там Юлія Кашаверова застаецца за кратамі з 20 кастрычніка. У гэты аўторак суддзя Сергей Будрэвіч вынес вырак дзяўчыне 1,5 года калоніі. Нібыта яна пашкодзіла міліцэйскі бус і сарвала шапку ды маску амапаўца. Дзяўчыне 22 гады, яна выпускніца медычнага каледжу. Усё ў гэтай гісторыі нібыта нагадвае тое, што мы чуем штодня ў сённяшняй Беларусі, але ёсць адзін вельмі цікавы момант. Ейны брат служыць у менскім амапе. І вось у гэтай сітуацыі, калі з аднаго боку брат амапавец, а сястра палітычная зняволеная, як гэта ўсё пагадзіць? З намі ўжо цяпер на сувязі спадар Сергей Кашавераў, бацька палітзняволенай Юліі Кашаверавай. Добрый вечар. Добрый вечер. Спадару Сергей, як атрымліваецца у вас, у бацькі, калі двое дзяцей з розных палёў, крышачку, палітвязень, дачка і амапавец сын? Як гэта пагадзіць? Я бы так не говорил, что они в противоположных лагерях. Дети относятся нормально друг к другу, общаются. Поэтому сказать, что там нет отношений, скажем так, или разные взгляды сильно я бы не сказал. Просто каждый живет уже своей жизнью, взрослые оба. Единственное, что сын живет в одном месте, а дочь проживает со мной в Витебске. Вот и все.
Дачка выйшла на акцыю пратэста, атрымала 1,5 гады. А ці сын удзельнічаў у збіцці мірных дэманстрантаў? Не скажу, скажем так, не скажу. Я не знаю конкретно, чем он занимался, поэтому ничего говорить не могу и считаю, что это его жизнь, и я бы не хотел, чтобы в семье противопоставляли что-то с учетом того, что произошло. То бок атрымліваецца, што гэта тэма проста ў сям'і не абмяркоўваецца. Кожны жыве сваім жыццём, а калі сустракаецесь, то як гэтую тэму абмінуць? Ну, мы уже давно этой темы не обсуждаем, больше занимаемся детьми, внуки. А чаму сын застаецца ў АМАПе? Яму не перашкаджае быць у гэтай структуры, як вы ведаеце ці думаеце? Я думаю, что не перешкаджае. Калі вярнуцца ўсё ж такі да Юліі, бо яна ў гэтай справе галоўная і яна ахвяра гэтага ўсяго. Яна атрымала 1,5 гады, дзяўчына адукаваная, якая скончыла медычны коледж. Яна хоча таксама займацца далей медыцынай. Як выглядаюць ейныя справы? Ці вы маеце нейкую інфармацыю? Ведаю, што будзе хутка сустрэча, але нейкая інфармацыя даходзіць ад яе? Ну, информации как таковой нету. Письма идут очень долго, поэтому за это время меняется очень много. Письма идут 8-10 дней. Поэтому сказать, что какая-то свежая информация, пока ничего нету. Завтра буду встречаться, поговорим с ней. Спадару Сергей, таксама гаворка ідзе пра тое, што яна нібыта пашкодзіла міліцэйскі бус, сарвала шапку ды маску з амапаўца. Што выклікае вашыя галоўныя сумневы ў гэтым абвінавачанні? Ну, у меня большие сомнения насчет срыва маски и фуражки. Вот. То, что автобус она там ударила 3 раза на эмоциях, после того, как вот, газом немножко их брызнули. Она вышла, закашлялась. Я так понимаю, что она просто на эмоциях отошла, скажем так, и ударила этот автобус. Сама еще не понимая, что этого делать не нужно было, конечно. Што далей? Чисто эмоциональный всплеск. Што далей плануеце рабіць? Як у гэтай сітуацыі будзе выглядаць жыццё сям'і? Ну, завтра она ответит на этот вопрос. Будем ли мы продолжать, скажем так, подавать апелляцию не будем. Это ее должно быть решение. Исходя из этого, естественно, будем продолжать. Ці ваш сын, ейны брат, піша ёй пісьмы ў турму? Не знаю. Она ему писала, а писал ли он, я не знаю, не буду говорить. Она мне не писала об этом. Ці ведаеце, пра што яна пісала брату? Она принесла извинения за то, что попала в такую ситуацию. Сказала, что она не хотела. Ну, так уже как получилось, так получилось. А вы, як бацька, які глядзіце на тое, што адбываецца ў краіне? Пратэсты не сціхаюць усё ж такі, хаця іх спрабуюць задушыць пры дапамозе АМАПу, пры дапамозе сілы. Як вы глядзіце на гэтую справу? Ці варта было выходзіць за праўду? Ну, сколько людей, столько мнений. Мы в этом году политикой не интересовались, я даже на выборы не ходил в этом году, был в отъезде. Вот. А сколько людей, столько мнений, каждый прав по-своему. Единственное, что, конечно, насилия многовато, да. В остальном я не хочу сейчас поднимать эти вопросы. Але калі палітыка, кажам заўсёды, што палітыка нас не цікавіць, мы не цікавімся, то вельмі часта вось такія нечаканыя моманты здараюцца, што гэта ўсё прыходзіць у наш дом, і тады мы нікуды не можам уцекці хіба ад гэтага. Да, это приходит, когда мы не ожидаем. Спадару Сергей, ці маеце вы дастаткова падтрымання блізкіх, знаёмых, сяброў Юліі, салідарнасці ў гэтай справе? Солидарности достаточно, помогают. Здесь ничего не скажу. Люди отзываются, оказывают помощь. Калі б вось цяпер у вас ёсць такая магчымасць, калі б звярнуцца да
вашага сыну, да вашай дачкі, што б вы ім сказалі? Ничего, что ж я могу сказать. Сыну я бы сказал, что где бы кто ни работал, не любят тех, кто сдается или предатель, скажем так. Поэтому я был, наоборот, за то, чтобы он продолжал службу. Кто бы у власти не был, все равно силовые структуры нужны. Если человек нормально работает, почему бы и нет. Поэтому у меня никаких претензий к сыну в этом вопросе нет. Ну а дочери, что я могу сказать? Дочь, будем ждать дома, пытаться помогать ей вытягивать, скажем так. Прэтэнзій да сына... Будем надеяться, что она вернется домой. Прэтэнзій да сына не было б нават, калі б яму загадалі страляць у вашу дачку? Да, он бы не стрелял. Я своего сына знаю хорошо, поэтому я к нему спокойно отношусь. Галоўнае, каб сапраўды так і адбылося, і каб таксама ваш сын не ўдзельнічаў у збіцці іншых дзяцей, іншых бацькоў, і не толькі збіцці, але і забіванні, бо гэта вельмі сур'ёзнае злачынства, якое мы сёння назіраем у краіне. Дзякуй вам за гэтую размову. Сергей Кашавераў, бацька палітзняволенай Юліі Кашаверавай, таксама бацька амапаўца, які служыць у Менску. А цяпер берасця, раніца і Ператрус. Гэтым разам карнікі прыйшлі з Ператрусам да рэдактара парталу «Віртуальны Брест» Андрэя Кухарчыка. Забралі камп'ютар і мабільны тэлефон, шукалі здымкі ды іншыя матэрыялы па так званай карагоднай справе. Гаворка аб акцыі пратэста 13 верасня ў Берасці, калі мірныя пратэстоўцы вадзілі карагод на скрыжаванне. Сегодня, 26 февраля, около 7 утра, звонок в дверь. Кто там? Милиция, открывайте. Говорим, сейчас оденемся только, потому что, только что с постели. Рановато еще. Где-то с минуту мы одевались, может даже меньше. Открыли дверь, они нам сразу же показали удостоверение. Было 3 человека. Сказали, что показали постановление, свои удостоверения показали, и в рамках постановления проводится обыск. Позвали понятых и осмотрели все комнаты, забрали системный блок компьютер, на котором я работал, и забрали мобильный телефон. Вот. В принципе, все. С чем это связано? Значит, это связано с делом так называемого хоровода. 13 сентября 2020 года были так называемые массовые беспорядки на перекрестке Машерова и Бульвара в Бресте. Это дело о хороводе. И, значит, вот в рамках этого дела мне показали постановление о обыске. Они изымают технику для проверки, вероятно, для того, чтобы найти какие-то фото-видеоматериалы. В рамках этого же постановления был проведен опрос меня, и я указал, что я находился там как представитель средства массовой информации, фиксировал происходящее на мобильный телефон для того, чтобы опубликовать в интернете, в СМИ, на сайте. И они это записали, пометили, но все сказали, что дальнейшие действия будут проводиться Следственным комитетом. И указали имя следователя, я все себе переписал. Что дальше кажешь? Конечно, тут сложно что-то ожидать. Конечно, я ожидал, что придут, хотя странно, я все выложил в интернет, все, что у меня было. И, в принципе, даже, к сожалению, по этим видео, кто бы знал, проходят суды, к сожалению. Вот. Но они почему-то посчитали нужным, что, возможно, я где-то что-то еще скрыл. Хотя, конечно, время прошло много, и там уже ничего давно не сохранилось. Катя і Даша, наши журналісткі больш за 3 месяцы застаюцца за кратамі. Асуджаныя на 2 гады калоніі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова паказалі брутальны разгон акцыі памяці забітага Рамана Бандарэнкі і адказваюць не за выдуманае абвінавачанне пра арганізацыю масавых беспарадкаў, а за тое, што паказалі праўду. Мы памятаем і мы салідарныя. Я себе сказала, что я буду трымацца, я вытрымаю, дзеля маёй працы гэта таго заслугоўвае.
С 15 листопада наши журналистки застаются за кратами дзеля таго гаспадарства, каб вы могли ведаць праўду, інфармацыю без цэнзуры. Менавіта такую інфармацыю заахвочваю таксама шукаць, наколькі гэта магчыма пры ўсіх блакадах у Беларусі на нашай інтэрнэт-старонцы belsat.eu, і там апошняя аналітыка, якая з'явілася некалькі хвілінаў таму, ці сапраўды існавала тэрарыстычная ў двухкосці, канешне ж, група Аўтуховіча. Аналізуем гэту гучную справу. Распавядаем, у чым вінавацяць Мікалая Аўтуховіча, каго КДБ лічыць ягоным паплечнікам ці паплечнікамі, і ці сапраўды ў гэтай справе ёсць украінскі след. Вось усе гэтыя пытанні, якія мы адкажам на якія на нашай інтэрнэт-старонцы. Сёння таксама гаспадарства адбылося яшчэ адно вельмі важнае, хіба ўсё ж такі здарэнне, бо нязменны з 97-го года прэзідэнт Нацыянальнага алімпійскага камітэту, можна сказаць, сышоў з гэтай пасады, падаў у адстаўку. Александр Лукашенко сыходзіць, хаця многім, канешне, хацелася пачуць, каб ён сышоў з іншай пасады, а не з гэтай. Гэта, канешне, жарты, але з іншага боку, як назваць тое, што адбылося далей? Бо замест Александра Лукашэнкі на пасадзе НАКу цяпер Віктор Лукашенко. Вось што гэта? Гэтае пытанне скіроўваю да спартовага журналіста Ігора Карнея, які з намі на сувязі. Вітаю вас. Добрый вечер. Ну, что это? Ну, в принципе, есть такая, как бы, расхожая фраза, поменяли шило на мыло, так, напевно, это как раз той выпадок, тому что, ну, ободва Лукашенки у санкційних списах і у даденому контексті мається на увазі Міжнародного олімпійського комітету, і то, що чекали чиновники ось міжнародного масштабу, тое, што Лукашенко, напэўна, так сыдзе гэтым разам з пасады, але вось гэтая рэчоўка, яна, здаецца, паставіла многіх у такі стопар. Што гэта значыць, бо той жа Віктор Лукашенко, ён такі самы неўязны на міжнародныя спаборніцтвы, і вось бліжэйшыя алімпійскія гульні, якія плануюцца на лета гэтага году, яны, ну, прынамсі, Томас Бах, кіраўнік Міжнароднага алімпійскага камітэту, зразумела даў такі сігнал, што Лукашенку там не чакаюць ні аднаго, ні другога, і тое, што Віктор Лукашенко ўзначаліў Нацыянальны алімпійскі камітэт, ну, фактычна ніяк не ўплывае на санкцыі і яшчэ больш уражвае вось спіс чальцоў выканкаму алімпійскага камітэту. Там апроч ўжо вядомых асобаў, такіх як Дмітрый Баскаў, супраць якога вядзецца расследаванне, фігуруюць, ну, абсалютна імёны, такія прозвішчы вядомыя, так, яны ўгатараваныя людзі, але яны, ну, в прынцыпе, іх пазіцыя зразумела, яны ўсе падпісанты ліста праўладнага, вось той жа Андрэй Барбашынскі, гандбаліст, і весляр Александр Богданович, і Алена Зубрылова, біятланістка, і Наталья Цылінская, прадстаўніца роварнага спорту. Ну, усе гэта людзі, якія, як бы цяпер яны толькі у, ну, одну дудку, грубо кажучы, спяваюць, і тут няма прадстаўніцтва ніякага людзей, якія маюць іншую пазіцыю, і таму абсалютна вот гэтыя ракіроўкі, яны ніякага значэння не маюць, і наўрад ці Міжнародны алімпійскі камітэт пасля этого змекчыць некае сваё стаўленне да Беларусі, да беларускага спорту, і тут магчыма самыя розныя наступствы, у тым ліку аж да таго, што Беларусь будзе прадстаўлена пад нейтральным сцягам ці пад, ну, іншымі словамі кажучы, пад сцягам Міжнароднага алімпійскага камітэта. Ну вось менавіта беларускім спартоўцам пагражае менавіта гэта, што сцяг можа быць нейтральны альбо алімпійскага камітэту. Навошта гэтая дэманстрацыя? Усё гэта ў Менску добра ведаюць. Ведаюць, што малодшы Лукашенко таксама пад санкцыямі, ведаюць, што Баскаў гэты можа быць меркаваным забойцам увогуле. Навошта гэтая гульня? Ці гэта ўжо такі ва-банк абсалютны, вы нам нічога не зробіце?
Ну, гэта шэрагу такой дэманстрацыі сілы, маўляў, вось вы супраць нас, мы вам пакажам вось такую ракіроўку. Але больш на ў гэтым сэнсе нагадвае тое, што робіцца ў некаторых краінах Закаўказя, у тым же Азербайджане, калі ўлада перадаецца ад бацькі да сына, ці у краінах Сярэдняй Азіі, там практычна усе ўладары перадавалі у той ці на іншай ступені некія функцыі паўнамоцтвы сваім дзецям. Ну, вось такая дэманстрацыя, напэўна, ну, так, у тым сэнсе, што вось мы вас так, вы нас так, мы вас так. Ну, такія арэлі ідуць, якія нічого не вырашаюць, але гэта вельмі смешна нават было слухаць сёння Лукашенко, які сказаў, што для яго было адкрыццём, што вось на эту пасаду былі ажно дзве кандыдатуры, ягоная і ягонага сына. Ну і вось, так як кажуць, з барскага пляча кінуў беларускаму спорту Віктара. Ну, Таксама гэтае відэо, пра якое кажаце, якое з'явілася, яго потым неяк вельмі аператыўна паспрабавалі выдаліць, але ў інтэрнэце нічога не гіне, і ўсё гэта можна ўсё ж такі пабачыць. Александр Лукашенко таксама там сказаў сёння, што нас будуць плюшчыць з усіх бакоў. Гэта цытата ягоная. Ён неяк усё спрабуе сябе атаясамліваць з Беларусі. Вось нас будуць плюшчыць, але хіба не нас будуць плюшчыць, а іх, узурпатара самога, і вось гэты псеўдаалімпійскі камітэт нацыянальны. Ну так, бо сапраўды вось са зменай Лукашэнак нічога ў сутнасці не змяняецца, таму што Александр Лукашенко, які супраць якога, ну, в прынцыпе, прагаласавалі яшчэ падчас абрання на тым сходзе у сярэдзіне 90-х, і людзі потым ужо многія алімпійскія чэмпіёны, вось той жа Владимир Камінскі і шахматысты Віктор Курэйчык. Ну, в прынцыпе, усе тады казалі, што не варта кіраўніку краіны сумяшчаць вось такую функцыю. Яна павінна дастацца чалавеку, які разбіраецца ў спорце не вось так фармальна, як Лукашенко, на ўзроўні нейкіх дэкларацый і заяваў, а менавіта ведае, што спорту патрэбна. І тут, дарэчы, вот цікавы яшчэ момант адзін. Вот Тацяна Драздоўская перад гэтым была у выканкаме Алімпійскага камітэту. Яна сястра родная вот Сергея Драздоўска, кіраўніка офісу людзей з інваліднасцю, якого зараз, ну, так, грубо кажучы, плюшыць дэпартамент фінансавых расследаванняў. І вось ёй такі вот вотум недаверу якраз такі і аказаны. Яе вывелі па-за выканкам Алімпійскага камітэту. І раней яна, дарэчы, таксама вельмі прыязна і схільна ставілася да і чырвона-белага сцягу, і да пагоні, і да беларускай мовы. І вось, напэўна, яна стала тут ужо не вельмі да месца. Яе памянялі на больш такіх ужо уцямных гледзішча ўладаў і лаяльных асобаў. Вось менавіта лаяльных. Гэта, напэўна, той ключ, які тут усё вызначае. Ну і ў дадзеным выпадку гэта яшчэ сувязі генетычныя, калі малодшы Лукашенко замяняе старэйшага. У дадзеным выпадку ўжо нават і не прэзідэнта дзяржавы. Дзякую вам за гэтую размову. Ігор Карней, спартовы журналіст, быў з намі на сувязі. Мы працягваем. У Беларусі збіраецца 3-я сотня палітвязняў гаспадарства, па 2000 палітычна матываваных крымінальных справаў. Аб'яднаная Еўропа не спяшаецца з санкцыямі. Магчыма, праз месяц будзе іх толькі 4-й пакет, але ён непараўнальны да тых катаванняў, ад якіх пакутуюць беларусы. Чаму спіць Еўропа? У Брусэлі тлумачыць Роберт Бедрань, старшыня дэлегацыі Еўрапарламенту ў дачыненнях з Беларусью. Тут у кулуарах Еўрапейскага парламенту размаўляем са старшынёй дэлегацыі ў справах сувязі з Беларусі Робертам Бедранем. Спадару Бедрань, на гэтым тыдні адбыўся тут у Брусэлі саміт міністраў замежных справаў краінаў Еўразвязу. Беларускае пытанне было у парадку дня, але не першае. Наколькі я ведаю, першым было Расія, зняволенне Навальнага і так далей. Беларусь зноў на задворках еўрапейскіх інтарэсаў. Нягледзячы на тое, што ўзровень рэпрэсіяў у нас на парадак вышэйшы, чым у Расіі. Гэта так і чаму?
Sprawa Białorusi musi być rozważana w kontekście Європа мусіць разглядаць справу Беларусі ў кантэксце Расіі, бо Крэмль з дазволу Лукашэнкі ажыццяўляе гібридную анексію Беларусі. Калі ў інстытуцыях Еўразвязу размаўляем пра Расію, з'яўляецца тэма Беларусі. І справа Навальнага ўзмацніла гэтыя абмеркаванні. Беларускае пытанне ў павестцы Еўразвязу надалей не вырашанае. Беларусь дагэтуль чакае, каб Еўропа адрэагавала ў ступені прапарцыйнай таму, што адбываецца ў Беларусі. На жаль, гэтага пакуль што не адбылося. Санкцыі, якія ўвялі супраць рэжыму Лукашэнкі, недастатковыя. Чаму так марудна рухаецца пытанне санкцыяў? На думку абранай прэзідэнткі Рэспублікі Беларусь Святланы Ціханаўскай, у візавым спісе мусіць быць мінімум 400-500 асобаў адказных за рэпрэсіі ў Беларусі. Еўразвяз мусіць быць больш рашучым. Unia Europejska je zaspała, ponieważ dzisiaj 27... Мы ведаем, што дзяржавы Еўропы вядуць бізнес з Расіяй, што ў выніку вядзе да такой заспанай пазіцыі ў дачыненні Беларусі. На сёння 7 краінаў Еўразвязу праводзяць уласную замежную палітыку. Памятаем таксама, як група краінаў, пераважна паўднёвай Еўропы, не хацелі шырокіх санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі. Іншая справа, што чым далей краіна знаходзіцца ад Менску, тым слабейшую мае цікавасць да беларускага крызісу. Хачу запэўніць спадарства, што дэлегацыя, якую я кірую, і бальшыня дэлегатаў у Еўрапарламенце пільнуюць, каб Беларусь не знікала з парадку дня і санкцыі былі як мага шырэйшыя, каб яны датычылі не толькі чыноўнікаў вышэйшага рангу, але і таксама сярэдняй і ніжэйшай дугі. Узгадваецца, калі ў Радзе міністраў краінаў Еўразвязу была дыскусія, ці ўключаць самога Лукашэнку ў санкцыйны спіс. Прабачце, але хто, як не дыктатар, які падняў руку на свой народ, мусіць трапіць пад санкцыі. Але ўся ж у Беларусі многія лічаць, што візавыя санкцыі не вельмі эфектыўныя і значна больш балючымі былі б фінансавыя санкцыі. Што можа Еўразвяз зрабіць у гэтым пытанні, улічваючы, што многія прадстаўнікі рэжыму хаваюць грошы не ў еўрапейскіх банках? Unia Europejska zamroziła współpracę na... Еўразвяз замарозіў супрацу з рэжымам на фінансавым узроўні. Падтрыманне будзе мець толькі беларуская дэмакратычная апазіцыя. 54 мільёны еўра ўжо размеркаваныя і ўдала пераказваюцца на карысць службы аховы здароўя, незалежных медыяў, грамадскіх арганізацыяў. Аднак, паводле маёй ацэнкі і ацэнкі маіх калегаў і каляжанак з Еўрапарламенту, такая дапамога мае быць значна больш. Крэмль сёння качае мільярды еўраў на падтрыманне рэжыму. Наш адказ мае быць адэкватным адказу з Расіі, але на правы чалавека, грамадзянскую супольнасць, дэмакратычнае развіццё, на падтрыманне раскіданай па свеце беларускай дыяспары. Ваша калежанка па Еўрапейскаму парламенту, віцэ-старшыня дэлегацыі па справах сувязі з Беларусю Карын Карсбра, назвала Лукашэнку лузерам і трусам, калі даведалася, што ў Беларусі пачалі сажаць на доўгія тэрміны ў турму незалежных журналістаў. Ці вы згодныя з ёй? Як вы наогул пракаментуеце тую вайну, якую сёння абвесціў у Беларусі рэжым супраць незалежных медыяў? Uzurpuje sobie prawo do bycia prezydentem republiki. Ён узурпуе ўладу, нішчыць медый і здзекуецца з людзей. Ён заслугоўвае наймацнейшых словаў у свой адрас. Мы ў Еўрапарламенце намагаемся размаўляць дыпламатычнаю моваю, але тое, што робіць Лукашенка, пераходзіць усялякія межы і выклікае больш яскравую мову. Я ведаю, што вы былі гледачом так званага всебеларускага народнага сходу. Якія вашы асабістыя ўражанні ад прагляду, ці не нагадаў вам гэты сход вядомыя камуністычныя з'езды савецкіх часоў? To przypomina 1984 rok Orwella. Гэта нагадала 1984 год Оруэлла. Вялікі брат назірае, вялікі брат пільнуе. Гэта сход марыянетак Лукашэнкі. Сход, да якога, безумоўна, не дапусцілі прадстаўнікоў грамадскасці і апазіцыі, як гэта мае месца ў кожнай цывілізаванай дзяржаве. Баяўся паслухаць праўду пра сітуацыю ў краіне. На якое падтрыманне з боку Еўразвязу яго жыхароў могуць разлічваць сёння беларусы, якія не здаліся і працягваюць свае пратэсты?
przede wszystkim wspierać opozycję, wspierać Галоўнае demokratyczne siły, падтрымліваць wspierać апазіцыю, mieszkańców дэмакратычныя Białorusi, сілы і жыхароў Беларусі ў іх рашучасці, не дазволіць згаснуць гэтаму духу. Міжнародная супольнасць шмат гадоў чакала працэсаў, якія мы пабачылі пасля выбараў. Нельга пакінуць беларусаў самотнымі ў змаганні за іхную незалежнасць. Еўрапарламент мае зрабіць канкрэтныя крокі, павялічыць сродкі на падтрыманне апазіцыі, арганізаваць міжнародную канферэнцыю донараў дзеля збору дадатковых сродкаў, мае ціснуць на Крэмль, каб той спыніў гібридную анексію Беларусі. Маем таксама прыняць больш шырокія санкцыі, цесна супрацоўнічаць са Святланаю Ціхановскай і каардынацыйнай радай. Дзякуй вялікі. Сёння з намі ў еўрапейскім парламенце быў старшыня дэлегацыі ў справах сувязі з Беларусі Роберт Бедрань. Алесь Сіліч, Брюссель. Спадарства, выбары 2020 года гэта тыя выбары, якія закранулі вельмі многіх, а бяда прыйшла нават да тых у дом, хто не цікавіўся палітыкай, што можна было пабачыць і ў нашым эфіры. Але гэта той прыклад, калі гэтак у нашай краіне было заўсёды, пакуль існуе гэтая сістэма. І вось сёння, напрыклад, у нас у гасцях назіральнік, які быў назіральнікам на парламенцкіх выбараў 2019 года, гаварыў пра парушэнні выбарчай камісіі, сам трапіў на лаву падсудных, і вось гэты працэс завершыўся тым, што спадар Александр Аграйцовіч атрымаў 2 гады хіміі за паклёп на чальцоў выбарчай камісіі. Гэта 12 супрацоўніц Менскай школы нумар 187. Спадару Александр, добрый вечар вам. Спадару Александр, у мяне адно самае галоўнае пытанне. Чаму на лаве падсудных не фальсіфікатары, а вы, чаму вы атрымалі гэтую хімію? Ну, у меня вопросы на самом деле те же, да. Я их предупреждал об уголовной ответственности, я как устно, так и письменно. Я писал им предложение за те дни, когда у меня не сходились мои подсчеты с их данными, пересчитать, чтобы убедиться, верно ли они указали эти данные. Но они, несмотря на все это дело, предоставляли свои данные. Поэтому почему на скамье подсудимых я, а не они, ну, мне пока неизвестно. Я думаю, что пройдет какое-то время, и я буду уже свидетелем, а они станут подсудимыми. А можа, вы памыліліся і парушэнняў ніякіх не было? Знаете, дело в том, что тут настолько все очевидно. Да, очевидная цифра у них вышла в четверг. Четверг — это будний день, 14 ноября. Может, кто-нибудь помнит этот день. По их данным, в этот день пришло 158 человек. Хочу обратить внимание, что участок, на этом участке нету ни больниц, ни общежитий, ни каких-то казарм. Это обычных 5 домов возле Комаровского рынка. И общее количество людей, имеющих право голосовать на этом участке, составляет 944 человека. То есть, по их данным, в четверг, в будний день, пришло 158 человек из 944. Чаму? То есть это фактически невозможно. Чаму суд быў абмежаваны для ўсіх жадаючых, не ўсе маглі патрапіць? Суддзя Дмітрый Астапенко сам быў без маскі, пры гэтым гаварыў, што нібыта каронавірус гэтай прычынай. Але як вы мяркуеце, чаму суддзя так баяўся, каб не ўсе пачулі, што там адбываецца? Ну, потому что, на самом деле, в суде я задавал определенные вопросы, которые судья снимал. Наверное, ему было... Ну, не хотел, чтобы все слышали эти вопросы мои, которые я задавал суду, что их снимают. Это раз. И, во-вторых, ну, наверное, не хотели сами потерпевшие этой огласки. Они не хотели, чтобы их видели лишний раз, наверное. Спадар Александр, у мяне яшчэ такое пытанне. Як мяркуеце, чаму вось гэтыя настаўніцы і гэтыя настаўніцы, 12 настаўніц, і іншыя, іх маса такіх па ўсёй краіне, крадуць галасы у людзей? Навошта? Бо, па сутнасці, яны таксама крадуць выбар таксама і ў сваіх дзяцей, і ў сябе. Я вам скажу, что эти вот члены комиссий, которые были на парламентских выборах, да, из них, из 12 этих членов, 11... Абрывалася... Алло? Так, калі ласка, працягвайце, так. 11 из этих 12 женщин участвовали также в президентских выборах.
да, и у них на самом деле, если верить их протоколам, у них на парламентские выборы пришло больше людей, чем на президентские в основной день, да. Их мотивы, я их, конечно, не знаю, но могу предполагать, лично мое мнение, что дело все в премии. Дело все в премиях, каких-то, может быть, преференциях на кредиты. То есть я думаю, что это, опять, я не буду утверждать, потому что я не знаю этого, да. Но это мое мнение, что все это очень хорошо оплачивается с нашим с вами карманом. Але ўсё ж такі нішто не можа купіць сумлення. Дзякуй вам за гэты каментар. І, спадар Александр, мы спадзяемся, што гэтыя 2 гады хіміі ўсё ж такі не будуць 2 гадамі, і ўсё скончыцца значна раней і для вас, і для ўсіх беларусаў, якія таксама цяпер знаходзяцца ў гэтыя хвіліны за кратамі, пра якіх мы таксама памятаем і пра нашых журналістак у тым ліку. Александр Айграйцович асуджаны за паклёп на чальцоў выбарчай камісіі, які быў назіральнікам на выбарах у 2019 годзе. Гэтак званыя ўлады збіраюцца ўвесці крымінальную цяпер адказнасць за паўторны ўдзел у пратэстах. Як вы думаеце, чаму яны гэта робяць і наколькі слушная такая вось захада? Ці варта было б зрабіць штосьці іншае, каб ўсё ж такі адахвоціць грамадзянаў пратэставаць? Жыхары Менску. Это абсурд. Если можно сбить волну тем, что людей бьют, людей, если они так считают, что можно сбить волну тем, что людей бьют, людей садят на невыносимые сроки, дают не штрафы ужасные, это невозможно, потому что то, что есть в душе и в сердцах, никогда телесно, физически не уничтожишь. Я считаю, что все-таки уже в какой-то степени репрессии действует, но поможет ли это в долгосрочной перспективе? Нет. Это в краткосрочной перспективе это собьет волну, но в долгосрочной все равно рано или поздно все вернется на круги своя. Они просто хотят сделать, чтобы нам было больно. Вот. Но я думаю, что даже если внешне они смогут как-то что-то сбить, внутри все понимают, что это все просто большая обманка, и кто действительно сидит там во власти. Людей ничего не остановит, мне кажется, потому что если люди хотят выразить свое мнение, они будут выражать вне зависимости от того, будет уголовная ответственность за это, не будет, жестче, не жестче. Ну, как бы, если люди хотят, то они будут продолжать. Нет, не подействует, я думаю, это еще может разозлить больше. Никому не охота сидеть за условную там какие-то хулиганские действия или там за митинги. Никто не хочет этого, и люди не будут рисковать. Получится ли сбить, это уже другой вопрос. Я думаю, время покажет. Я думаю, что это все из-за того, что он хочет уменьшить количество митингующих, всех посыпили садить, и все. Что это поможет? Ну, на время, а потом все выйдут все равно. И еще с большей силой. Возможно, даже еще, сильнее людям, так сказать, стимул, чтобы выходить. То кого-то друга посадили, кого-то там ребенка, и все, люди сильнее повыходят. Как раз, чтобы люди чувствовали страх, но мы же прекрасно понимаем, что это будет как-то трансформироваться, и прекрасно понимаем, что протестующие люди — это не те люди, которым так, как их представляет власть, там, СМИ, например. Мы прекрасно понимаем, что это мирные люди, которые будут искать другие способы, чтобы показать свое отношение к ситуации и выразить свое мнение. Прайшло гэтае паседжанне па дапрацоўцы крымінальнага кодексу, а гэта спадарства азначае, што гаворка ідзе пра ўзмацненне адказнасці, між іншага, за паўторны ўдзел у акцыях пратэсту. З намі на сувязі Валентин Стефанович, намеснік старшыні праваабарончага цэнтру «Вясна». Добрый вечар. Добрый вечар. Спадар Валентин, навошта ўвогуле гэта патрэбна дзяржаве, калі па сутнасці пракуратура, потым суд і так выконваюць загад зверху і робяць тое, што яны робяць, бо ўсе гэтыя выракі абсалютна абсурдныя, не ўпісваюцца ні ў якія законы? Тут трэба сказаць, што у нас кожны крызіс, які пярэдні, заканчиваўся ўнясеннем тых ці іншых зменаў крымінальны кодекс, скіраваных на пераслед іншадумства, скажем так. То есть, калі перед 6 годом, 2006, криминализовали деятельность незарегистрированных организаций, ввели у криминальный кодекс такие артикулы, как дискредитация Республики Беларусь. После 2010 года были артикулы, связанные с криминализацией атрымання замежной допомоги и заклики до проведения массовых мероприятий, проведения яких притягнуло
шкоду буйним памерить і притягнула смерть чоловіка, то зараз ми бачимо цілий комплекс таких законодавчих ініціативаў, скіраваных на барацьбу з іншадумством. Гэта і змены ў законах супрацьдзеяння экстрэмізму, гэта і прыняццё закона аб замежных агентах, пра якія зараз таксама вядзецца дыскусія. Ну як дыскусія? Вядзецца гаворка некаторымі асобамі, скажем так. Дыскусій у нас давно ніякіх не вядзецца. І ў тым ліку і змены ў крымінальны кодэкс, якія зараз ужо таксама анансаваныя, і ўвядзенне адміністратыўнай прыюдыцыі па адказнасці за парушэнне парядку арганізацыі ўдзелу ў масавых мерапрыемствах. То есть прапаноўваецца крымінальная адказнасць, калі асоба ўжо двойчы прыцягвалася да адміністратыўнай на працягу года, то на трэці ўжо будзе чакаць крымінальная адказнасць. Прычым канструкцыя артыкула не прадугледжвае наяўнасці некай шкоды ад такіх дзеянняў, там прынесеныя шкоды грамадскай бяспецы ці нацыянальнай бяспецы, проста парушэнне парядку арганізацыі масавых мерапрыемстваў, якія мы ведаем, у нас арганізаваць немагчыма, таму што у нас закон не пра масавыя мерапрыемствы, а закон аб супрацьдзеянню масавых мерапрыемстваў. Але пры гэтым афіцыйна тлумачыцца гэта, цытата, забеспячэннем дадатковай аховы канстытуцыйнага ладу краіны, жыцця і здароўя грамадзянаў, што выглядае як хіба чарговы жарт. Пры гэтым вярхоўны камісар Ан Мішэль Бачэлет кажа, што ў Беларусі беспрэцэдэнтны па маштабе крызіс у галіне правоў чалавека. Згодныя з ім? Ну, про тое, што ў нас беспрэцэдэнтны крызіс, мы ўжо даўно гаворым. І я вельмі рады, што складарня Мішэль Бачэлет падзяляе нашу думку пра глыбокі крызіс з правамі чалавека, які зараз назіраем фактычна з мая месяца. Вось. А прыняццё гэтага заканадаўства у том выглядзе, якім яно прапануецца, калі яно будзе прынята ў такім выглядзе, я баюся, што прывядзе да яшчэ большага ўзмацнення рэпрэсій і яшчэ большага паглыблення крызіса правоў чалавека. Гэта фактычна будзе азначаць забарону на іншадумства. Гэта ўжо вельмі блізка да савецкіх стандартаў, якія існавалі пры камуністах альбо пры, скажем, камуністычных рэжымах у краінах сацыялістычнага лагеру, так званага, ну, напрыклад, той же ж Польшчы, часоў вайсковага становішча. Спадар Валянцін, вось таксама афіцыйны прадстаўнік УАН ад Беларусі Юрый Амбразевіч кажа, што на вуліцах Менску пратэстуе максімум 200 чалавек. Прабачце, спадар Амбразевіч што, сляпы, што ён не бачыць, што адбываецца, калі ў краіне 258 на сённяшні дзень палітвязняў? Ну, можа быць, ён сам не прысутнічаў тады ў Менску, быў у Жэневе і, можа, на ўласныя вочы гэтага не бачыў, верыць сцверджаннем того ж дзеяча Міхалкова, які казаў, што ўсё астатняе было дамалявана кампутарнай графікай. Ну, можна верыць в тое, што ён верыць. Але мы з вамі это ведаем, колькі людзей выходзіла на пратэсты і колькі выходзіць нават зараз, нягледзячы на гэты беспрэцэдэнтны ціск і рэпрэсіі, які зараз існуюць у краіне. Але з іншага боку прадстаўнік Расіі ў ААН, між іншых, там яшчэ іншыя прадстаўнікі гавораць, што гэта ўмяшальніцтва ў унутраныя справы Беларусі, тое, што вось кажуць вярхоўны камісар. То бок, калі што, атрымліваецца, людзей можна рэзаць на вуліцах, і гэта будзе ўмяшальніцтва ва ўнутраныя справы? Ну, гэта логіка тых рэжымаў, якія самі парушаюць правы чалавека. Заўважце, што калі пачынаецца гаворка пра ўмяшальніцтва ва ўнутраныя справы, гэта звычайна менавіта такого кшталту рэжымы гэтых краінаў і кажуць. Будь то Кітай, будь то Расія, будь то Беларусь. Вся сістэма ААН пабудавана на той ідэі, якая адлюстравана, між іншым, і ў міжнародных дакументах, пра тое, што правы чалавека з'яўляюцца універсальнай каштоўнасцю. Яны не з'яўляюцца унутранай справай краінаў. І это не азначае, што урады краінаў могуць рабіць што заўгодна са сваімі грамадзянамі, і гэта не мусіць выклікаць заклапочанасці іншых краінаў, не кажучы ўжо пра тое, што это не мусіць выклікаць заклапочанасць такіх міжнародных арганізацый, як ААН, якая, уласна кажучы, і была створаная дзеля таго, каб прасоўваць эти каштоўнасці універсальныя правоў чалавека, і створаны цэлыя механізмы кантрольныя, дагаварныя в ААН, якія прызваныя як бы запытвацца справаздачы ў ўрадаў аб тым, як жа ж яны выконваюць
взятыя на сябе добраахвотна абавязальніцтвы. Таму тое, што сітуацыя з правамі чалавека абмяркоўваецца такой арганізацыяй, як ААН, як бы няма нічога дзіўнага. Ну добра, абмяркоўваецца, ёсць справаздача, але ААН будзе занепакоены, абураны, яшчэ там можна нейкія эпітэты знайсці ў гэтай ва ўсёй сітуацыі, але ад гэтага не змяняецца сітуацыя на беларускіх вуліцах, дзе б'юць, а нават забівалі беларусаў. Тады ў мяне пытанне, які ўплыў мае такая структура? Трэба разумець, што структура ААН пабудавана на добраахвотным узяцці абавязальніцтвамі краінамі і іх добраахвотным выкананні. Міжнароднае права, яно мяккае права. Ніхто не можа змусіць нейкі ўрад нешта рабіць. Я маю на ўвазе, калі, конечно, это не датычыцца гуманітарных катастрофаў, калі Савбез Арганізацыі Аб'яднаных Нацый дае згоду на, у тым ліку, вайсковыя інтэрвенцыі. Такія таксама выпадкі бывалі, но хаця б той же выпадак окупації Іраком Кувейта в 91-му годзе, з чаго, власне кажучи, почалася операція «Блок пустыні». Але тое, што Беларусь з'яўляецца зараз в фокусе крытыкі ў міжнародных арганізацыях, сябрамі якіх яны з'яўляюцца, я маю на ўвазе і ААН, і АБСЕ, канешне, не можа прайсці незаўважна. І гэта ўжо можа пацягнуць за сабой, скажем так, прымяненне і палітычных інструментаў, якія, дарэчы, ўжо прымяняюцца шэрагам краінаў Еўразвязаў і США, і Канады, і Великабрытаніі. Я маю на ўвазе прымяненне санкцый. І санкцыі, як вядома, яны могуць насіць самыя розныя характары, могуць быць персанальнымі і эканамічнымі. Таму я ўпэўнены, што гэтая крытыка на найвышэйшым пляцоўках Арганізацыі Аб'яднаных Нацый не застанецца незаўважаным. І таксама будзем чакаць на 4-й пакет санкцыяў, пабачым, якая будзе рэакцыя, ці больш грунтоўная і больш жорсткая, як да гэтай пары. Дзякую вам за гэтую размову. Валентин Стефанович, намеснік старшыні праваабарончага цэнтру «Вясна», быў спадарства з намі на сувязі, і сённяшняя лічба 258 палітычных вязняў у краіне. Гэта агромная лічба. Памятайма пра кожнага з іх, бо больш за 200 дзён акцыі пратэсту не спыняюцца, незважаючы на ўсе рэпрэсіі. Для вас працаваў Сергей Падсасонны. Добрага вечару, да сустрэчы ў эфірах. Весна близко, Гродно, выходи! Живи Беларусь! «25 марта – день боли. Я выхожу. Оживи!» Добрый вечер, шановное спадарства, у эфиры «Объектив». З вами Ярослав Стешик. Насуперак усім рэпрэсіям і пагрозам на Белсаце, як і штовечар, агляд галоўных навінаў Беларусі. Крымінальная справа за тое, што выйшаў на вуліцу. Адміністрацыя Лукашэнкі рыхтуе змены ў законе. Пока белорусское общество находилось в сонном состоянии, репрессии были точечные. Сегодня же они стали массовыми. Абсурдные крымінальныя справы і буйныя штрафы. Калі б я не подписывала нічога, а просто пайшла бы ў краму купіць малака сваім дзецям, я могла трапіць у гэты бус, і гэта жах.
Лукашенко больш не прэзідэнт, прэзідэнтам будзе Лукашенко. Імгненнае галасаванне спартовых чыноўнікаў. Ягонае знаходжанне на пасадзе кіраўніка алімпійскага камітэта можа паставіць пад небяспеку магчымасць удзелу беларускіх спартоўцаў у алімпіядзе. Каб не дапусціць вясновых пратэстаў, трэба іх крыміналізаваць. Адміністрацыя Александра Лукашэнкі ды і іншыя верныя яму чыноўнікі рыхтуюць змены ў заканадаўстве, каб увесці крымінальную адказнасць за паўторны ўдзел у масавых акцыях. Злачынствам хочуць зрабіць і іншую, звычайную па ўсім свеце дзейнасць грамадзянаў. Ігор Станкевіч. До 3 гадоў турмы за паўторны ўдзел у масавым мерапрыемстве. Праект новага крымінальнага кодексу даслалі ў рэдакцыю Белсату. Яго распрацавала адмысловая група пры адміністрацыі Лукашэнкі. 15 сакавіка документ мае потрапіць у палату прадстаўнікоў. Пока белорусское общество находилось в сонном состоянии, репрессии были точечные. Сегодня же они стали массовыми, и это вполне закономерно, и это ожидаемо, и ничего иного, как средство поддержания стабильности, иного средства у государства нет. Поэтому репрессии будут усиливаться. Увядзенне крымінальнай адказнасці за ўдзел у мірных акцыях, экстрэмізм, распаўсюд уладальнікамі інтэрнэт-рэсурсаў, забароненай інфармацыі ды асабістых звестак улады тлумачыць клопатам пра забеспячэнне дадатковай аховы канстытуцыйнага ладу краіны, жыцця і здароўя грамадзянаў. Гэта парушае шэраг падпісаных Беларусю міжнародных дакументаў, падкрэслівае праваабаронца Роман Кисляк. Введение таких норм драконовских в отношении своих граждан безусловно привлечет внимание других участников международного сообщества. Я хочу напомнить, что права человека не является, соблюдение прав человека не является внутренним делом государства. Няўрадавыя арганізацыі Нямецчыны, Нідерландаў і Вялікай Брытаніі ўжо збіраюць звесткі аб злачынствах уладаў Беларусі. Ці ўпаўплывае ўзмацненне рэпрэсіяў на пратэставыя настроі ў грамадстве? Если они так считают, что можно сбить волну тем, что людей бьют, людей садят на невыносимые сроки, дают не штрафы ужасные, это невозможно, потому что то, что есть в душе и в сердцах, никогда телесно, физически не уничтожишь. Я не думаю, что это поможет сбить протестную волну, но это неплохая попытка. Я иду на такие меры, потому что считаю, что уголовная ответственность может как-то повлиять на это. В краткосрочной перспективе это собьет волну, но в долгосрочной все равно рано или поздно все вернется на круги своя. Ганна Красуліна, прэс-сакратар Святланы Ціхановскай, упэўненая, улады не маюць ресурсаў на здушванне пратэстаў. И тогда что они делают? Они используют как ресурс страх. Они пытаются нас запугать. Они пытаются сделать так, чтобы мы испугались сами и перестали выходить на улицы. У них нет ресурса нас разгонять, понимаете? Найбліжэйшым часам штаб Святланы Ціхановскай прэзентуе платформу, дзе кожны беларус здолее абраць найбольш адпаведныя формы барацьбы за свабоду. Ігор Станкевіч, Белсат. Раніцай сілавікі правялі ператрус у рэдактара сайту «Віртуальны Брест». З кватэры Андрэя Кухарчыка забралі сістэмны блок камп'ютара, на якім ён працаваў, і мабільны тэлефон. Міліцыянты шукалі фотаздымкі карагоду. Это дело о хороводе. И, значит, вот в рамках этого дела мне показали постановление о обыске. Они изымают технику для проверки, вероятно, для того, чтобы найти какие-то фото-видеоматериалы. Был проведен опрос меня, и я указал, что я находился там как представитель средства массовой информации. Міліцыянты паведамілі, што далей справаю Андрэя Кухарчыка зоймецца следчы камітэт. Журналіст зазначыў, што адразу апублікаваў усе здымкі, зробленыя на берасцейскай акцыі 13 верасня. Але следчыя ўсё адно будуць правяраць канфіскаваныя носьбіты інфармацыі. Вераснёўскую мірную акцыю, калі людзі спявалі і вадзілі карагоды, сілавікі разагналі вадамётам. Цяпер паводле крымінальнай карагоднай справы праходзяць каля паўсотні фігурантаў. Іх абвінавачваюць у парушэнні грамадскага парадку. Першых 10 чалавек асудзілі напярэдадні. Траім прысудзілі так званую хатнюю хімію, абмежаванне волі па месцы жыхарства на тэрмін ад года да 1,5. Астатнім абмежаванне волі з накіраваннем у папраўчую установу адкрытага тыпу да 2 гадоў. Цяпер праходзяць суды над другім дзясяткам удзельнікаў.
На сёння беларускія праваабаронцы прызналі палітвязнямі 258 чалавек, але крымінальных справаў, матываваных выключна палітычным пераследам грамадзянаў, у разы больш. Праваабаронцы кажуць пра сітуацыю поўнага прававога дэфолту, калі ў судах працэсы адбываюцца фармальна, а ўсе аргументы ў абарону палітвязняў ігнаруюць. Катя Малей працягне. На 2 гады хіміі або абмежавання волі з накіраваннем у папраўчую установу адкрытага тыпу адсудзілі ў Менску 36-гадовага Александра Аграйцовіча. Мужчына распавёў пра фальсіфікацыі на парламенцкіх выбарах 2019 года, а суд палічыў, што гэта паклёп на прадстаўнікоў выбарчай камісіі. Некоторым указывал, что ненавидит их и в письменной форме вносил предложения и замечания. Паводле следства, летась у траўні на сваім YouTube-канале «Дневники наблюдателя» Александр апублікаваў непраўдзівыя звесткі пра чальцоў выбарчай камісіі. Інфармацыя, нібыта, зняславіла іхны гонар і годнасць. Я не согласен с принятым решением, я буду его обжаловать. По приговору есть много вопросов. Будем разбираться дальше. Мянчанка Алена выйшла учора з дому літаральна на 10 хвілінаў, каб падпісаць калектыўны зварот да сваёй дэпутаткі Ганны Старавойтавай, а атрымала 870 рублёў штрафу. Са словаў Алены, дэпутатка Каменагорскай акругі дала дабро на збор подпісаў, бо не мае магчымасці прыняць усіх жыхароў мікрараёну. А такім спосабам людзі маглі б данесці пытанні, якія іх хвалююць. Мне страшно жыць у такой краіне, калі нават калі б я не падпісвала нічога, а проста пайшла бы ў краму купіць малака сваім дзецям, я магла трапіць у гэты бус, і гэта жах. У Смаргоні распачалі крымінальную справу паводле артыкулу 339 крымінальнага кодексу за хуліганства. Інцыдэнт адбыўся 18 лютага ў мясцовым судзе. Калі 2 смаргонцаў судзілі за распаўсюджванне ўлётак са звесткамі пра міліцыянтаў, з натоўпу раздаўся вокліч «Жыве Беларусь». Старшыня суда Людмила Пятрова загадала нікога не выпускаць. Хтосьці паспеў выскачыць праз акно, астатніх забрала міліцыя. Цяпер дапытваюць усіх, хто быў тады на працэсе. У тым ліку і былога рэдактара новай газеты «Смаргоні» Рамуальда Улана. И за это вот наказывать просто за то, что компания пошумела чуть-чуть. Вот они ж не били, ничего там не сквернословили. Там слова гимна у нас там четко в припевах есть. «Живей, квитней Беларусь». «Живей Беларусь». В гимне есть эти слова, а нам что-то вообще вписывают непонятно что. Экс-дырэктару магілёўскага філіялу Белгазпрамбанку Сергею Кармызаву прысудзілі 3 гады калоніі агульнага рэжыму, а таксама штраф 8700 рублёў за перавышэнне службовых паўнамоцтваў. Нібыта арганізаваў выданне крэдыту на 75 000 рублёў, з чаго планаваў атрымаць грашовую ўзнагароду. Мужчыну затрымалі ў чэрвені мінулага года пасля ператрусаў у Белгазпрамбанку, іншых кампаніях і ў людзей, звязаных з Віктарам Бабарыкам. Кармызаў быў чальцом ініцыятыўнай групы прэтэндэнта на прэзідэнцтва. Катя Малей, Белсат. Сергею Ціхановскаму, зняволенаму ўжо 9 месяцаў, працягнулі тэрмін утрымання пад вартай. Палітвязень застанецца за кратамі, прынамсі, да канца красавіка. Блогера і палітыка затрымалі 29 траўня на перадвыбарчым пікеце ў горадні. Яго абвінавачваюць у падрыхтоўцы да масавых беспарадкаў і распальванні варожасці. Больш за 8 месяцаў застаецца за кратамі і адміністратар тэлеграм-каналу РБ галаўнога мозга Ігор Лосік. Яго абвінавачваюць у падрыхтоўцы да парушэння грамадскага парадку і да ўдзелу ў масавых беспарадках. Як паведаміла жонка Ігора Лосіка, аніякіх следчых дзеянняў у ягонай справе па-ранейшаму не вядзецца. Берасцейскага блогера Сергея Пятрухіна змясцілі ў карцер да 7 сакавіка. Перадачаў для яго не прымаюць. Дмітрыю Лаеўскаму ўдалося наведаць Віктара Бабарыку ў СІЗА КДБ. Адвакат адзначыў, што ні сфабрыкаваныя абвінавачанні, ні арышт сына, ні пагроза канфіскацыі маёмасці, ні 8 месяцаў зняволення нішто не зламала волі чалавека. Ён застаецца свабодным, нават у турме, з ясным розумам і верай у дабро. Судовы працэс у справе Белгазпрамбанку ўзновіцца не раней за 9 сакавіка.
Тым часам жонка Сергея Ціхановскага Святлана рыхтуе візіт у Хельсінкі. З 1 да 4 сакавіка яна сустрэнецца з прэзідэнтам, прэм'ер-міністрам, міністрам замежных справаў ды і іншымі прадстаўнікамі ўраду Фінляндыі. У Хельсінкі Святлана Ціхановская абмяркуе сітуацыю ў Беларусі і спрыянне беларускай грамадзянскай супольнасці з фінскага боку. Удзельніца прэзідэнцкіх выбараў ужо сустракалася ў Вільні з кіраўніком фінскай дыпламатыі Пекам Хаавіста. І тады ўрад у Фінляндыі выказаў беларусам поўную падтрымку ў мірным змаганні за свабоду і дэмакратыю. У Еўразвязе і Паўночнай Амерыцы Святлану Ціхановскую лічаць адзіным абраным лідарам беларускага народу. Пасля выбараў, рэпрэсіяў і вымушанай эміграцыі Ціхановская сустрэлася з прэзідэнтамі і прэм'ер-міністрамі Францыі, Канады, Нямецчыны, Аўстрыі, Польшчы, краінаў Балтыі ды іншых дэмакратычных дзяржаваў. У Нацыянальным алімпійскім камітэце Беларусі новы прэзідэнт, але кіраваць будзе ўсё роўна Лукашенка. Таксама з вусамі, толькі маладзейшы. Пра імгненны транзіт улады ў спартовай арганізацыі распавядзе Алесь Баразенка. Кто за? Александр Лукашенко пакінуў пасаду прэзідэнта. Прэзідэнта Нацыянальнага алімпійскага камітэту. Ён узначальваў аб'яднанне з 1997 года, але на сённяшнім вялікім сходзе новым кіраўніком абралі іншага Лукашенку Віктора. Без всякого тут выкрутас я попрошу вас, если вас это устраивает, передаю вам своего старшего сына, а я обещаю, что воровства, коррупции, целевого использования денег не будет, и отношение к спортсменам и тренерам будет самое доброе. Віктор жа Лукашенко займаў пасаду першага віцэ-прэзідэнта Алімпійскага камітэту з красавіка 2019 года. Ён жа памочнік Александра Лукашэнкі ў справе нацыянальнай бяспекі. Што праўда, з гэтай пасады Александр Лукашенко пастанавіў свайго сына звольніць. Ни один мой ребенок президентом в Беларуси не будет после меня. И Виктор, если вы его изберете, не будет государственным служащим. Он сегодня же будет уволен с должности помощника президента по национальной безопасности со всеми вытекающими отсюда последствиями. Сёння ж абралі і новы склад выканкаму Нацыянальнага алімпійскага камітэту, куды, напрыклад, увайшоў меркавана датычны да забойства Рамана Бандарэнкі кіраўнік Федэрацыі хакею Дмітрый Баскаў. На думку экспертаў, ракіроўка ў кіраўніцтве можа быць спробаю Александра Лукашэнкі пазбегнуць далейшых санкцыяў з боку Міжнароднага алімпійскага камітэту. Мне падаецца, што тут ёсць выразнае ўсведамленне таго, што ягонае знаходжанне на пасадзе кіраўніка алімпійскага камітэта можа паставіць пад небяспеку магчымасць удзелу беларускіх спартоўцаў у алімпіядзе. І існуе разуменне таго, што ўсё ж такі, каб пазбегнуць нейкіх негатыўных сцэнараў, трэба зрабіць нейкія крокі назад. Яшчэ летась у снежні Міжнародны алімпійскі камітэт пастанавіў, што кіраўніцтва НАК не абараняе належным чынам беларускіх спартоўцаў ад палітычнай дыскрымінацыі. У арганізацыі звярнулі асаблівую увагу на шматлікія факты ціску на падпісантаў ліста спартоўцаў супраць гвалту і нават звальнення спартоўцаў. Тады пад санкцыі трапілі і Александр і Віктор Лукашэнкі, якім забаронена прысутнічаць на сёлетняй алімпіядзе ў Токіа, ды іншых мерапрыемствах пад эгідаю МАК. Было заблакавана і ўсялякае фінансаванне Беларускага нацыянальнага алімпійскага камітэту. Неужели Лукашенко считает, что взяв условно сам самоотвод, этого будет достаточно? Нет, абсолютно нет. Все репрессии, давление на спортсменов происходили исключительно людьми, которые и сегодня остались, скажем так, при должностях. На апошнім паседжанні выканкаму Міжнароднага алімпійскага камітэту ягоны кіраўнік Томас Бах заявіў, што ў арганізацыі уважліва сочаць за сітуацыяй з абраннем кіраўніцтва Беларускага алімпійскага камітэту, ды плануюць пасля вызначыцца з далейшымі дзеяннямі ў дачыненні беларускай структуры. Магчыма нават, што на алімпіядзе ў Токіа, якая пройдзе з 23 ліпеня да 8 жніўня гэтага года, беларускія спартоўцы будуць выступаць пад нейтральным сцягам. Алесь Баразенка, Белсат. У Берасці рыхтуюцца разбураць чарговыя гістарычныя дамы ў старым горадзе, бо яны не маюць статусу гісторыка-культурнай каштоўнасці. Замест будынкаў, што перажылі немцаў,
паставіць жылыя блокі ды офісы. Берасцейскі гарвыканкам прапаноўваў абмеркаваць праект, але толькі пытанне ўздзеяння на экалагічную сітуацыю і ўсё. Падрабязней Надзея Котова. У гістарычным цэнтры Берасця плануюць знішчыць яшчэ 4 аб'екты. Пад знос пойдуць дамы па адрасе Дзяржынскага 24, савецкіх памежнікаў 8, 17 верасня 3 і клеці ўнутры гэтага кварталу вядомыя сваімі графіці. Я думаю, што гэта працяг той вялікай гісторыі, якую мы назіраем вельмі такую актыўную фазу з 2008 года. То есть уже 12 лет працягваецца неспынны працэс знішчэння гістарычнага цэнтра Берасця. Паводле Ірыны Лаўроўскай, у выніку новага зносу ад гістарычных будынкаў цэнтральнай часткі Берасця пакінуць рогі ды ногі. Мясцовыя ж улады сцвярджаюць, што гэтыя аб'екты не ўяўляюць гісторыка-культурнай каштоўнасці. А што кажуць жыхары Берасця? Если они действительно ветхие, то почему бы нет? Но если какие-то памятники, то все-таки лучше их оставить. Зачем? Надо восстанавливать по-хорошему. Шкада, вельмі шкада, бо хутка ад нашай гістарычнай часткі нічога не застанецца. На месцы знесеных будынкаў маюць паўстаць жылыя дамы з гандлёвымі аб'ектамі ды памяшканнямі грамадскага прызначэння. Будоўлю плануюць распачаць улетку, скончыць праз 2 гады. Фінансуе праект таварыства з абмежаванай адказнасцю спартовы клуб «Аматар». По этим кварталам общественное обсуждение имело место до официального утверждения президентом, указом президента плана детальной планировки центра города, понимаете? То есть это общественное обсуждение, оно длилось, там, я не помню, полгода или год. То есть у всех имелась возможность высказаться, подискутировать. Як кажа Ірына Лаўроўская, улады робяць гэтак дзеля таго, каб стварыць неабходныя ўмовы для інвестара. Цяпер гэта выглядае так. Генеральны план горада, калі ён не адпавядае інтарэсам інвестараў, якія прыязджаюць да горада ці там да якой-то тэрыторыі, і хочуць там штосьці збудаваць, то гэты генеральны план худзенька перапісваецца пад гэтага інвестара. Як лічыць краязнаўца Іван Чайчыц, пры рэканструкцыі ў гістарычнай частцы гораду трэба быць уважлівым да дробязяў. Неповторимая атмосфера Бреста путем того, что убираются одноэтажные, двухэтажные домики в центре, в исторической именно застройке, и превращаются какие-то новые дома, порой они не имеют никакого вкуса, ни цвета, ни запаха, то это наводит на мысль, что город постепенно отмирает изнутри. Сярод апошніх знакавых знішчэнняў у Берасці унікальны асабняк 1937 года на Будзёнага альбо шэраг будынкаў на Савецкай. Надзея Котова, Белсад. Напярэдадні Рада Еўразвязу працягнула санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі да канца лютага наступнага году. Аднак у Брусэлі не выключаюць пашырэнне санкцыяў. Белсад вырашыў апытаць жыхароў бельгійскай сталіцы, як яны, жыхары адной з краінаў Еўразвязу, ставяцца да сітуацыі ў Беларусі. Я думаю, еўрапейскі звяз мог бы зрабіць значна больш, каб паўплываць на кіраўніцтва Беларусі. Але застаецца, на маю думку, пэўная баязлівасць датычна беларускага пытання. Беларусь блізкая майму сэрцу. Я бываў там некалькі разоў. Я люблю вашу прыроду, людзей, а таксама гісторыю Беларусі. І я думаю, тое, што адбылося там за апошнія месяцы, гэта суцэльны жах. Але мне падаецца, што санкцыяў недастаткова. Мяркую, павінна быць зроблена значна больш, бо ўрэшце мы бачым, што сітуацыя ў Беларусі не паляпшаецца. Усё, як і было раней. Таму Еўразвяз мусіць узмацніць ціск на кіраўніка Беларусі. Вельмі цяжка дачакацца ад ЕС нейкіх сур'ёзных крокаў. Нас 27, мы вялікая сям'я. І прыйсці да адзінага рашэння ў любым пытанні няпроста. Таксама цяжка мець справу з Расіяй, у якой у руках рэальная ўлада, бедная Беларусь. Лічу, што тут мала што можна змяніць у такой сітуацыі. Уводзьце новыя санкцыі, не ўводзьце. Кіраўніцтва Беларусі настолькі карумпаванае, дзяржаўная сістэма ў Беларусі настолькі зацвярдзела, што разбіць гэтыя камяні нам не пад сілу. Мы жывём у свабоднай краіне. Але чым мы можам дапамагчы Беларусі? Санкцыі, дыпламатыя, але насамрэч беларускі лёс у руках беларускага народу. Больш інфармацыі на нашай старонцы ды ў нашых сацыяльных сетках. А я з вамі развітваюся, зычу сілаў, трываласці і заставацца з Белсатам. Да сустрэчы.